гэта літаратуры. Ну, патрэбна, напэўна, адказаць, што я вырасла ў настаўніцкай сям'і, і ў сям'і мы чыталі, была ўласная бібліятэка, са школы матуля прыносіла кнігі, і знайшліся дзённікі, першыя сшыткі дзённікі, гэта датычыцца где-то 12-13 год, дзе я записывала першыя свае творы і вершы, і расказы кароткія, і першымі слухачамі былі, конечно, моя сям'я, мои бацькі, мои сябры, і ў школе чытала перад класам вось свае першыя такія творы, першыя сачынення. Гэта якраз где-то 12-13 год было. Пра прыроду пісалі, пра матулю пісала, пра сяброўства тое ж самае пісала вершы, расказы, вандроўкі нейкія прыгодніцкія такія, пра прыроду таксама. Ну, вось на такую тэматыку. Так яна і засталася. Нейкія філасафічныя думкі запісвала, разважанні. Вось гэта ўсё ў дзённіках, у сшытках захавалася, і цікава гэта перачытаць час ад часу. Гэта 5 уласных зборнікаў, 3 зборнікі паэзіі, паэтычныя, «Жыві радзімы родны кут», «Я краінай сваёй ганаруся», вершаваныя апавядання, і таксама 2 дзіцячыя кнігі, «Прывітанне дзетачкі» і «Сябровачка альбо вулічныя прыгоды». Гэта дзецкая паэзія, дзецкая проза, дзіцячая проза, а таксама ёсць некалькі калектыўных зборнікаў. У мінулым годзе выйшаў зборнік міжнародны «Беларускія стравы народаў Беларусі і Расіі». Таксама ёсць зборнік «Пасхальная радасць», які быў выпушчаны сумесна з магілёўскім аддзяленнем Саюза пісьменнікаў. Вось гэты 2. І ёсць самы першы зборнік, які выпусціла Касцюковіцкая бібліятэка на пісьмянковым лузе «Талентаў парад». Гэта 2014 год. Якраз туды ўвайшлі мае першыя вершы, рускамоўныя вершы. Калі ёсць такое жаданне пазнаёміцца з аўтарам, я бы знаёмілася па чарзе. Як кнігі выпускаліся з года ў год, з першым зборнікам «Жыві радзімы родны кут». Так цікава прасачыць, як развіваўся аўтар, як мяняліся яго светаўспрыманне, светаўпогляд, яго тэматыка, як мянялася, што было яму спачатку цікава, да чаго потым ён звяртаўся. Я бы знаёмілася па чарзе з годаў выпуску. Асноўная тэматыка творчасці – гэта ўсё-такі апісанне беларускай прыроды, яе прыгажосці, краявіды. Гэта патрыятычная тэматыка. Як я ўжо казала, дзіцячая тэма. Зараз я таксама працую над стварэннем і дзіцячых твораў, расказаў, вершаў. Гэта складаней, але застаецца гэтая тэма. Гэта тэматыка апісання побыту і жыцця на вёсцы, такая вясковая проза, я бы сказала. Гэта жанчына, яе лёс, жанчына і выхаванне дзяцей. Вось гэтыя тэмы, якія асвячаю апошнім часам у сваёй дзейнасці. А што ўдахнаўляе, натхняе, прыгажосць беларускай прыроды, натхняюць сустрэчы, якія ладзяцца з нашымі чытачамі, слухачамі, натхняе цікавыя творчыя людзі, натхняюць творы цікавыя, беларуская класіка натхняе. Вяртацца ў родныя мясціны люблю, ездзіць да матулі, я сама з Віцебшчыны, гарадокскі раён. І, канешне, вось вяртанне ў гэты родныя мясціны, у краіну маленства, гэта заўсёды натхняе, заўсёды нараджаюцца нейкія новыя творы, новыя вершы. Мне заўсёды падабалася творчасць, заўсёды падабалася пісаць, ствараць, сачыняць. І у школьныя гады, у юнацкія гады, канешне, меней уже, але і ў акадэміі мы пісалі вершы. Каб не здаваць, напрыклад, прадмет, мы маглі напісаць вершаванае апавяданне на гэты прадмет, і нам рабілі залікі. То есть пісала заўжды. Проста з перамогі ў 2014 годзе на пісьмянковым лузе все-таки я вырашыла, калі такія станоўчыя водгукі, калі атрымоўваецца, не пакладаць гэта ў стол, каб гэта не заставалася, а все-таки спрабаваць сябе рэалізаваць уже як прафесійны творца, больш надзяляць гэтай прафесіі, гэтай частцы майго жыцця ўвагі і больш дакладна займацца ўжо гэтай дзейнасцю. Я б, напэўна, нічога не змяніла ў сваім жыцці. Мне падабаецца тое, што адрозніваецца моя прафесійная дзейнасць і адрозніваецца творчасць. Гэта дапамагае
Мне гэта дапамагае. Я пераключаюся з больш дакладных навукі, з цифр, з больш адказнай працы на больш такую працу вобразную, лірычную, і мне гэта прыносіць задавальненне. Пераключэнне, пераход з адной дзейнасці на другую. Я б нічога не памяняла ў сваім жыцці, у сваім выбары. Станоўча адносіцца сям'я да маёй творчасці, яны мяне падтрымліваюць, яны стараюцца, калі ёсць такая магчымасць, удзельнічаць у тых мерапрыемствах, калі я хожу на сустрэчу і ў садок, і ў школу, я заўжды стараюся, каб нехта з дзетак прысутнічаў, каб яны таксама далучаліся, слухалі. Дома мы не заўсёды чытаем мае кнігі, мае вершы, а калі ў школах ёсць такая магчымасць пазнаёміцца, яны могуць прынесці туды мае кнігі і пазнаёміцца з класам уже старэйшыя дзеткі. І на сустрэчах я заўжды стараюся, каб дзеткі прысутнічалі, канешне, каб яны чулі, бачылі тую працу, якую я раблю. Ну, я стараюся, намагаюся ўсё ж такі знайсці нейкі баланс, гармонію паміж гэтымі відамі дзейнасці, між часткамі майго жыцця, і паміж творчасцю, і паміж працай, і паміж сям'ёй, каб яны ўзаемадакладнялі, ўзаемадапаўнялі адна частка другую, і я не выбіраю нешта большае з іх. Я штодзённа надаю увагу і сям'е, і працы, прафесійным абавязкам і творчасці. Мне падабаецца рабіць рукапісныя замалёўкі, загатоўкі сваіх першых твораў. Я не адразу працую на камп'ютары, набіраю тэкст на камп'ютары. Спачатку ўсё ж такі мне падабаецца ўзяць аркуш, узяць ручку і напісаць гэты твор, паглядзець на яго, на свой почерк, на свой твор іменно рукапісны. А потым набіраю на камп'ютары. Мне так лягчэй. Рытуал гэта альбо гэта звычка. Ну, канешне, з нараджэннем дзетак я ўжо об этом кажу часто на сустрэчах, што ты нібыта зноўку вяртаешся ў гэту краіну дзяцінства, краіну маленства, праходзіш яе сцяжынкамі і глядзіш на мір іх вачыма, на свет іх вачыма. І, канешне, нараджэнне дзетак паспрыяла таму, што з'явіліся вось гэты две дзіцячыя кнігі, парады пачынаючым пісьменнікам, паэтам. Ну, што хочацца сказаць, чтоб не пужаліся, працавалі, чтоб кожны знаходзіў свой почерк літаратурны, працаваў з вобразамі, так выказаў так, як ён бачыць, не капіруя каго-то, не стараясь быць падобным на некага, а вось знаходзіць свой почерк, свой вобраз. Для гэтага не баяцца, не пужацца, працаваць, практыкаваць. Я станоўча адношуся да крытыцы. Не магу сказаць, што гэта вельмі важна для мяне, але калі крытыка зыходзіць, ідзе ад прафесійнага, кампетэнтнага, адукаванага чалавека, гэта заўжды прыемна пачуць, што ён думае, як ён ацэньвае твою творчасць. Працую, збіраю цыкл празаічных расказаў невялікіх, якія датычацца тэмы апісання прыроды таксама, жанчына, яе лёс, жанчына і выхаванне дзяцей, побыт чалавека на вёсцы. Хочацца, канешне, каб былі рэалізаваны тыя праекты, якія запланаваны, каб выйшлі новыя кнігі, выйшлі ўжо дзяржаўным выдавецтвам, каб большая колькасць людзей змагла з табой пазнаёміцца і прыхадзіць на сустрэчы ўжо не з аркушамі, лісточкамі, паперкамі, а ўжо жывымі кнігамі, таму што кніга гэта вынік нашай працы.